Святочны вечар для каталікоў і пратэстантаў, а таму ў сённяшнім выданні будзе шмат прыемнага. Вітаю спадарства, з вами Ольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў. Светлае свята Раства. Здорово, Ирод! Теперь тебе твоя халтурная песенка спета. Ці прынясе малітва людзям добрай волі супакой на зямлі. Пакуль жа за малітву судзяць святароў. Казаў на суде, я гуляю па горадзе і малюся за Беларусь, за наш народ. Сярод штодзённасці ды шэрасці з'явіўся вясёлы дом. Это молодежь, им там авангард какой-то нужен. А у нас отвратительно. Мы звонили, мы просили, ничего не изменили. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевіч вярнуўся ў Беларусь. У гэтыя хвіліны ў Менскай катедры распачынаецца беларускамоўная святочная імша. Не прапусціла ўрачыстасці наша карэспандэнтка Марыя Грыц, якая з намі зараз на відэасувязі. Вітаю, Марыя. Добрый день. Хто праводзіць гэтае набажэнства? Урэшце, можа, сам мітрапаліт і ці шмат вернікаў на ўрачыстасці? Вельмі шмат вернікаў. У 7:00 гадзіне была імша на польскай мове, і у касцёле не было вольнага месца. Хаця не ўсе вернікі, хто прыйшлі, валодаюць польскай мовай, але яны пранікліся, іх кранулі прамовы, і шмат у каго былі слёзы на вачах. Цяпер будзе, вось пачнецца беларускамоўная імша, і людзей прыйшло яшчэ больш. Дзякуй табе вялікі за гэтую інфармацыю. Мітрапаліт Менска-Магілёўскі Тадеуш Кандрусевіч вярнуўся на радзіму пасля амаль 4 месяцаў вымушанай адсутнасці. У архікатэдральным касцёле найсвяцейшага імя Марыі ён узначаліў імшы пастыркі. Слова кіраўніка каталіцкага касцёла ў вашай увазе. Gdzie by ja nie był, gdzie by ja nie służył, jak świętary biskup, ja zawsze pamiętam Białorusi, bo to moja батьківщина. I wiecie, kiedy наприкінці листопада я був у Вільні на урочистості Божої Матері Остробрамської. Я кожен год туди їжджу на ці урочистості, і там так само є свята імша на білоруській мові під час цих урочистостей. Відомо, що в цьому році було менше людей, але, повірте мені було вельми складно промовляти. Я перший раз побачив своїх земляків. Я перший раз побачив тих людей, які приїхали там, або тих, які білоруси, які живуть у Литві, які хотіли спіткатися з біскупом, хотіли разом з ним молитися. І сьогодні, коли я пересек межу, я попросив кіровцю стати, я став на колені, подякував Богу за вертання, поцілував землю. Це моя земля. Я вирос отсюда, я хочу тут бути, я хочу тут служити. І ніколи не виступав супроти Білорусі. Завжди боронив інтереси Білорусі і буду це чинити далі. Беларускія каталікі могуць сустрэцца на галоўнай імшы ў касцёлах, але не па ўсім свеце вернікі маюць такую магчымасць, бо каронавірус закрануў і святочнай урачыстасці. Пра то, як святкуюць Раство ў Беларусі і свеце, распавядзе Дзіяна Радкевіч. Штогод да свята Божага нараджэння ў касцёлах рыхтуюцца стаенкі, якія адлюстроўваюць біблійны сюжэт нараджэння Хрыста. А поўначы падчас галоўнай рэлігійнай імшы святар унясе фігурку маленькага Езуса. Святы Францішак у Асізі, ён першы, які захацеў утварыць такую бэтлейку, шопку з жывых жывёлаў. Прывёў авечак, прывёў осліка і так зрабілі такую жывую шопку. І гэта момант учылі ад звычаю, ад часу святого Францішка у Асізі распачаліся такія традыцыйныя шопкі. Я ведаю, што ў Італіі вельмі папулярныя, таму што робяць не толькі ў касцеле, не толькі перад домам, таксама ў доме. Кожная сям'я мае гэтую шопку. Іншая версія шопкі – наша беларуская батлейка. Мы выкарыстоўваем звычайна сцэнарый, які называецца «Цар Ірад». Гэта сцэна нараджэння Ісуса Хрыста, сцэна пакланення пастушкоў і каралёў, сцэна таксама у палацы Ірада, калі Ірад хоча забіць немаўлятаў, выпытвае у мудрацоў, дзе і калі нарадзіўся Ісус Христос, адпраўляе свайго ваяку. Здорово, Ирод! Теперь тебе твоя халтурная песенка спета.
Як ты немаўлятам, так і я табе галаву косой сцяку. Вжик! У Еўропе сёлетняе святкаванне цесна звязанае з праблемай каронавіруса, што адлюстравалася нават у шопцы ў нямецкім касцёле святога Марціна, дзе штогод абіраюць сваю тэму для стаенкі, апроч біблейнае. Сёлета ўсё круціцца вакол каранавіруса. Гэта невялікая вынаходка, але мы хацелі штосьці з ім зрабіць. Нашым галоўным прыярытэтам было падбадзёрыць людзей у гэтыя святы. І менавіта таму мы выбралі каранавірус у якасці тэмы. Летась, напрыклад, мы абралі горы. А ў Італіі пасля 22-й пачынаецца каменданцкая гадзіна. Касцёлы адчыненыя, але традыцыйнае начное імшы не будзе. Лакдаун і абмежаваная магчымасць наведваць сваіх блізкіх – гэта праблема нават для нас, маладых. Мы не павінны забывацца і пра моладзь, але такія рэчы здараюцца, таму блакаванне вітаецца, і мы павінны ісці наперад, спадзяючыся на большую стабільнасць налета. Гэтая сітуацыя, магчыма, прымусіць нас зразумець, што сапраўды важна для кожнага з нас. І гэтак у большасці краін Еўропы каменданцкія гадзіны і забароны сустракацца вялікімі кампаніямі, большымі за 10 чалавек. А мы зычым гледачам спакойных ды светлых святаў. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Діяна Радкевіч, Белсад. Суд за малітву пад нацыянальным сцягам. Паседжанне ў гэтай справе ў вігілію зладзілі над каталіцкімі святарамі з Віцебску. Там жа за сімволіку судзілі і легенду гораду, актывіста Барыса Хамайду. Як бел-чырвона-белая сімволіка прыцягнула яшчэ больш пільную ўвагу сілавікоў, Юлія Лабанова. Барыса Хамайду лічаць чалавекам-сімвалам Віцебску. Мясцовыя жыхары ведаюць яго як распаўсюдніка гістарычнай літаратуры і незалежнай прэсы. 24 гады са сваіх амаль 73 ён гандлюе ля так званага сіняга дому. Сёння за гэта спадару Барысу прысудзілі штраф 1350 рублёў. Яны ўжо адчуваюць, што хутка змены будуць, і поэтому вось такое адбываецца. Ну, судзіць же не толькі мяне, шмат народу уже за гэты з весны да восені шмат народу уже пацярпела. Барыса Хамайду прызналі вінаватым у правядзенні несанкцыянаванага масавага мерапрыемства. У пастарунку чыгуначнага раёну Віцебску працаўнікі міліцыі агледзелі ягоныя рэчы ды сканфіскавалі бел-чырвона-белы сцяжок, стужку і вышытую чырвонымі ніткамі на белай тканіне малітву «Ойча наш». Гэтыя прадметы і сталіся падставою для складання пратаколу. Я гуляю по горадзе і малюся за Беларусь, за наш народ. І, конечно, сам гэтага не перастану рабіць. Бел-чырвона-белы сцяг стаўся прычынаю затрымаць нават святароў. У цэнтры Віцебску яны памаліліся за збаўленне Беларусі ад гвалту сілавікоў. Суд Першамайскага раёну вынес папярэджанне. Я ўсё ж задаволены, што гэта не больш сур'ёзнае пакаранне, але ўсё ж суддзя вырашыў так, што быў состав преступления. Трое сотняў да суда святары Віктор Жук, Алексей Варанкоў ды вернік Алексей Каракоў засталіся ў СІЗА. Справу кожнага адпраўлялі на дапрацоўванне, пасля чаго аб'ядналі ў адну. Звесткі ў пратаколе адрозніваліся ад бачання падзеяў самымі фігурантамі. Ужо адзін толькі факт складання пратаколу і суда абурыў праваабаронцу, якая назірала за працэсам. Это была спонтанная молитва, это акт молитвенный, который был по зову души и сердца, а не запланированное некое мероприятие, которое не было санкционировано с администрацией района. И я считаю, что осуждать это вообще, не то чтобы даже по человеческим принципам нельзя, а тем более это судить в рамках судебного заседания. Адміністратыўная і нават крымінальная справа адносна беларусаў, якія публічна выказваюць грамадзянскую пазіцыю супраць рэжыму Лукашэнкі, працягваюць распачынаць штодня. Сёння праз арганізацыю правядзення масавых акцыяў у Беларусі адбылося каля 20 паседжанняў. Юлія Лабанова, Белсад. Крымінальная справа і рэальныя тэрміны. Гэтак улады помсцяць грамадзянам, якія выступаюць за перамены. Пры гэтым, як мы ведаем, супраць сілавікоў справы не распачаты. Чаму так? Пытаемся мы і запытаўся ў следчым камітэце вядомы пранкер, якому заўсёды ўдаваліся размовы з чыноўнікамі і нават супрацоўнікамі ФСБ. Што ж адказалі нашыя следчыя? Даведаемся з сюжэту Ігора Станкевіча.
Актыўны ўдзел у групавых дзеяннях і злоснае хуліганства. Следчы камітэт скончыў расследаванне супраць 18гадовых маладзёнаў з Гомля. 6 верасня на маршы адзінства дзяўчына нанесла фарбою надпіс на абсталяванне АМАПу. Следчыя высветлілі, што раней яна абразіла Александру Лукашенка плакатам з надпісам у зневажальнай форме. Маладзёнам пагражае да 3 гадоў пазбаўлення волі. А гэтага мужчыну следчы камітэт абвінавачвае ў супраціве супрацоўнікам АМАПу падчас маршу справядлівасці, які адбыўся 20 верасня. Пратэстоўца абвінавачваюць у тым, што ён утрымліваў амапаўцаў за абмундзіраванне, спрабаваў сцягнуць з іх балаклаву ды нанес больш за 10 удараў. Мужчыну пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі. 3 гады абмежавання волі з накіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу атрымаў магілёўскі актывіст Валадар Цурпанаў. Падчас адміністратыўных справаў ён абразіў суддзяў Вікторыю Палякову і Вольгу Краўчанку. Разгляданне ўжо крымінальнай справы сёння адбывалася без Цурпанава. Суддзя Александр Халацоў двойчы выдаляў яго з залы паседжанняў. Па краіне пачынаецца такая хваля, што суд як інстытуцыя такая в сістэме фармальна не гвалтоўная, нібыта працуе на чалавека. Яна павінна захаваць гэты статус і ратаваць рэжым. Таму, калі хтосьці замахваецца на у гэтым сэнсе, так трэба караць вельмі жорстка. Сёння Шупінску судзілі Святлану Кудзеліш. 15 лістапада яна спрабавала абараніць хлопца, якога затрымалі падчас акцыі ў памяць Романа Бандарэнкі. Суддзя Андрэй Бачыла прысудзіў жанчыне штраф 270 рублёў. Сваёй вины яна не признала. Такое решение принял суд, я думаю, для того, чтобы напугать жителей города Пинска, для того, чтобы пополнить государственную казну. Но зато я себя почувствовала теперь настоящей белорусской. Тым часам украінскі пранкер Яўген Вальноў патэлефанаваў супрацоўнікам следчага камітэту, каб спытаць, чаму да гэтага часу не распачалі ніводнай крымінальнай справы за збіццё і забойствы пратэстоўцаў. Андрюш, вопрос же не во мне. Вопрос в Беларуси и в Беларуси. Не во мне тоже. И не во мне. Нет, ты один из соучастников. Ты соучастник. Ты творишь преступление, покрывая преступную бездеятельность, по сути. Лукашенко захватил власть, узурпировал ее, удерживает много лет. Это все ваши разговоры. Да. Докажите в суде. Да, конечно. Смысла. Размова са следчым цягнулася амаль 20 хвілінаў. Аднак атрымаць выразны адказ Яўгену Вальнову так і не ўдалося. Ігор Станкевич, Белсат. Магілёўскія камунальнікі праявілі крэатыўнасць, але мясцовыя жыхары не ацанілі творчага парыву. Падчас капітальнага рамонту пяціпавярхоўку пафарбавалі ў колеры «Вырві вока». Каму не хапіла мастацкага густу, камунальнікам ці жыхарам, высвятляла Вольга Васильева. На вуліцы Лазарэнкі ў Магілёве сярод шэрых і бледных хрушчовак цяпер стаіць абстрактны дом. Хоць фарбаваць яшчэ не закончылі, у жыхароў ужо склалася ўражанне. Это молодежь, им там авангард какой-то нужен. А у нас отвратительно. Мы звонили, мы просили, ничего не изменили. Более того, откосы в моем, где балконная дверь, выкрасили в желтый и в синий цвет. Ядовито-синий, безобразно. Ой, совсем не сподобается. С той стороны, если вы поинтересуетесь, сделали черным комнату. Там, не хватает только надписи. Принимаю заказы на гробы. Вы понимаете, мы привыкли все к серости этой. А дом веселый, мне нравится. Як мы высветлілі, пры дапамозе яркіх колераў праектавальнікі капітальнага рамонту хацелі разбавіць аднастайнасць. І цяпер ужо наўрад ці будуць нешта мяняць. С жильцами нет, мы не согласовывали. Это мы с архитекторами согласовываем. Официально к нам никто не обращался, понимаете? Это надо было обращаться к заказчику, писать какое-то письмо. Раней у Магілёве рабілі акцэнты максімум на фасадах домоў. А каб пафарбаваць у яркія колеры дом цалкам, такое упершыню. Але галоўнае, каб такі дом у раёне заставаўся адзін, кажа урбаніст Сергей Пехцераў. В спальном районе это очень важно для того, чтобы люди лучше ориентировались в районе. Это добавляет навигационную функцию. Плюс к этому у этого объекта есть художественная составляющая. Это работа Мондриана.
в целом люди будут с этим фотографироваться и приятно относиться, и, может быть, даже что-то больше узнают об этом художнике. Акрамя абстрактнага афарбоўвання, капітальны рамонт дому 44 на вуліцы Лазарэнкі улучшае замену агароджаў на гаубцах, вокнаў і дзвярэй у пад'ездах, сетак у сутарэннях, а таксама рамонт ганкаў. Усе гэтыя працы робяцца за кошт штомесячных адлікаў на капрамонт. Поменяли нам трубы для водоснабжения, уже вода чистая идет, хорошая. А по-моему, все делается, дуже халтурно. Мне так показалось. Мы думали, что нам утеплят, конечно, не утеплили. Ничего-то не делается. Вот это косметика, можно сказать. Трубы там какие-то меняют. То, что у нас нет рециркуляции горячей воды. Значит, мы задали вопрос, почему не было собрания. Это все было проведено незаконно. Здесь написано, что было типа коронавирус якобы. И мы вот сами без вас и все. Пра неабходнасць уцяпліць дом і зрабіць рэцыркуляцыю вады жыхары пісалі зварот ва ўпраўленне камунальных прадпрыемстваў. Там адказалі, што пры складанні акту абследавання будынку гэтыя фактары не былі ўлічаныя, а таму не будуць зробленыя падчас капрамонту. На жаль, знутры дому 44, як гэта часта бывае, карцінка зусім не такая радужная, як звонку. Ольга Васильева, Белсат. Гэтая гісторыя пачалася 300 гадоў таму, калі ў глухой палескай вёсцы Юравічы пабудавалі кляштар і калегіум. Цяпер шмат загадак і таямніцаў прыцягвае ў Юравічы даследчыкаў і валанцёраў. Адна з іх, чаму заможны і ўплывовы каталіцкі ордэн прыбыў менавіта ў гэтую вёску і распачаў будову. Адшуканыя знаходкі дазволілі зрабіць сенсацыйнае адкрыццё. Даведацца пра гэта зможам з фільму нашай калегі Марыі Булавінскай. Прэм'ера заўтра о 18:10, а пакуль невялікі фрагмент вашай увазе. Разбуральнае стагоддзе неахвотна збаўляе свае абароты. За плячыма ў вялікае княства літоўскага чарада ваенных канфліктаў. Камусьці пашчасціла выжыць, але мноству людзей у той шалёнай віхуры доля судзіла загінуць. Гарады і вёскі апусцелі, гаспадарка заняпала, на новых межах аж дагэтуль не зусім спакойна. Беспрасвецце смела ступае на перакінуты ў новае стагоддзе мост. Отже, Мартин, чи є ж певен, що то є то місце? Монах Мартин Таравский вместе с иконой, он пришел сюда. Ведь Юровичу, надо отметить, был не просто иезуитский монастырь. Здесь одно время был папский консул, то есть представитель папы вообще в Великом княжестве Литовском. И почему выбрали иезуиты Юровича, к примеру, а не Мозырь? Са з'яўленнем першай зоркі вернікі збіраюцца за сямейным сталом, каб падзяліцца аплаткаю да павіншаваць аднаго са святам. Цёплыя словы зычэнняў на Раство і Новы год мы запісалі на вуліцах Менску. Мае пажаданні да ўсіх беларусаў, да маёй сям'і, маіх сяброў. Гэта спакою. Терпение, усилия, и удачи. Чтобы каждая печаль, горе, которое происходило у человека, он ее принимал, потому что без этого никуда. Прежде всего хочется пожелать всем здоровья, чтобы все мы успешно пережили эту эпидемию. И, конечно, хочется больших перемен в новом году. Чтобы был мир, чтобы было добро, вернулось понимание к нам ко всем. Чтобы мы жили счастливо, наверное. Счастья побольше в новом году и любви. К себе и близким. Будьте рядом с близкими, будьте всегда открыты. Близкие – это самое важное, что есть у нас. Так что берегите себя и берегите их. Каб вы были заўсёды вольныя. Потому что воля, якая у нас внутри, у нас никто не сможет отобрать. Мы привыкли воспринимать праздники как даты, которые мы хотим покушать и выпить. Я хотел бы пожелать вам больше задумываться над смыслами этих праздников. Я бы очень хотела, чтобы в нашей стране что-то изменилось. Это главное, наверное, пожелание всех белорусов, чтобы мы наконец-то были счастливы. То есть, и мне кажется, что тут очень все лаконично, живее Беларусь. И перемен нам всем в новом году, которых мы очень все ждем.
Рэдакцыя аб'ектыву далучаецца да ўсіх віншаванняў. Зычым спадарства здароўя, добрага адпачынку ў цёплай сямейнай атмасферы і надзеі на лепшае, шчаслівае заўтра.